Сябры, запрашаю на свае калядныя імпрэзы! Все, уже иду до вас! Усім прывітання, даражэнькія сябры, даражэнькія калядоўшчыкі. Вітаю вас на канале АБА, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Дзякуй вялікі, што падключыліся, падключаецеся. Калі ласачка, пакідайце ў каментарах, адкуль вы да нас далучыліся у гэты сапраўдны, цудоўны ва ўсіх значэннях гэтага слова дзень. І калі ласка, калі у вас ёсць нейкія пытаннічкі, ці вы бы хацелі, каб мы больш падсвяцілі тую ці іншую калядную тэму, на чымсьці больш сканцэнтраваліся, то, калі ласка, пішыце ў каментарах, і мы абавязкова пра гэта распавядзем. Ну і, канешне, у гэты сёння 13 снежня адбылася падзея, якую чакалі так шмат беларусаў, а самае галоўнае, сваякі, сябры нашых палітвязняў. Было вызвалена 123 чалавекі на сённяшні момант, вядомая гэтая назва. Я па шчырасці прачнулася вот 10-2 гадзінкі таму і проста не магла паверыць, калі зачытвала імёны і Алесі Біляцкай, Марыі Калеснікавай, Віктара Бабрыкі, Паўла Северынца. І ўсіх складана пералічыць, але гэта проста сапраўдны калядны цуд. Так што гэта вось чарговы раз, што верыш у цуды, будуць цуды, давайце верыць, але, канешне, мы ўсе разумеем, што гэтыя цуды рукатворныя. Вось. І яны здзейсніліся дзякуючы намаганням неверагоднай колькасці людзей па ўсяму свету, у Злучаных Штатах, і ў Беларусі, і ў Літве, і ў Польшы, і ў Аўстраліі, паўсюль. Вось. І мы атрымалі гэтыя 123 калядных цуда. Даражэнькія былыя палітвязні, вітаем вас на волі. Мы вельмі рады, што мы дачакаліся, а самае галоўнае, вы дачакаліся. Вось, жыве Беларусь. А цяпер я хочу прадставіць нашага сённяшняга госця. Вось, здаецца, першы раз ты завітаў на наш канал АБА, ура! Ён таксама ганаровы сябра Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. Гэта наш зорка-ноша, наш музыка, як называюць яго ў Філадельфіі, этнагуру. Вось, даражэнькі, любімы Сяржук Доўгушаў, вітаем! Прывітанне, Сяржук! Так, добрый вечер, добрый день, доброй раніцы всем. Скажите, калі ласка, ці норма гук, як там, што там у вас з гукам, ці все нормально? Вот, Сіэтлаўшчына подключылася, і Портланд, ну нормально, West Coast руліць, я ведала, дзякуй вам, вельмі прыемна. Так, і пакуль мы, значыць, пачнем распавядаць пра каляды, Сан-Францыска падруліла, вітанкі, Алесь. Сяржук распавядзе пра каляды, вось, пра значэнне калядаў, і самае галоўнае, бо з гэтым усе блытаюцца, вось, калі же святкуюцца гэтыя каляды. Вось, Сяржук, раскажы нам, калі ласка. Так, я таксама хочу павіншаваць з падзеі, якая адбылася сёння, я лічу важна. І па шчырасці я нават і думаў, трэба рабіць гэты калядны стрым.
як тут іншы стрым трэба рабіць. І я думаю, гэты стрым будзе таксама бліжэйшыя дні, калі мы пачуем кожнага вызваленага. І я думал, трэба гэта, не трэба, але раз ужо мы так рыхтаваліся і наперадзе каляды, я думаю, наша сустрэча будзе карысная, а асноўная мэта нашай сустрэчы, каб я змог падзяліцца з вамі, распавесці то, што ведаю, тое, што раблю падчас калядаў. І агулам узнікаюць розныя пытанні. Вось Надзея адразу задала пытанне, калі святкуюць каляды, што робяць. Вы таксама можаце сёння проста пазначаць тое, што вас цікавіць. Напрыклад, ёсць пытанні, ці вы збіраецеся арганізаваць каляды ў сваім горадзе, ці яшчэ штосьці плануеце зрабіць такое адметнае. Там можете пісаць у чаце, і Надзея агучыць, і я паспрабую пра ўсё так каротенька распавесці. І першае, я думаю, пытанне, колькі можна калядаваць, колькі можна займацца гэтым, для чаго гэта ўсё. Я могу сказаць, што да, беларусы вельмі багатыя на гэты конт. І у нас калядная ноч прыходзіць на Раство з 24 на 25 снежня. І вось тады ўжо можна пачынаць калядаваць. І тут можна казаць так, ёсць у праваслаўнай каляды, ёсць католікі, ёсць іншыя канфесіі. Таму я скажу прасцей. Ёсць святкаванне па юліянскаму календару, по-старому, ёсць па григоріанскаму. І вось, напрыклад, хто святкуе па григоріанскаму календару, а у нас у Беларусі святкуюць і так, то ўжо можна з 25 і па 6 студзеня святкуюць каляды. А каляды гэта не адно свята, калі ходзяць зоркай ці спяваюць песні. Гэта агулам святочны перыяд. І я сёння таксама распавяду, які бываюць проста святкаванні, што робяць, як робяць і так далей. А далей, па юліянскаму календару, ўсё святкуюць з 6 на 7 Раство і нават до 18, до Вадохрышча. Ёсць яшчэ такі абряд, які называецца цягнуць каляду на дуба. То бок ён 21 студзеня. І гэты перыяд такі расцягнуты сапраўды. Все беларусы могуць смела святкаваць каляды з 24 снежня па 21 студзеня. І каляды будуць прыходзіць да кожнага ў хату, да кожнага ў дом. І галоўнае, што самае важнае, каб вось гэта зорка круцілася. Я сёння выставіла, давно не з валізкі маёй не была, але сёння я хочу паказаць эту зорку. Это такая традыцыя падляшскай зорку, якую мне зрабіў Сергей Лукашук з Падляшша. І вось гэту зорку трэба рыхтаваць, трэба ці з гарышча, вось кожны раз бяруць там, залезці на гарышча, взяць гэтую зорку і расправіць яе, гэтыя бутончыкі, да? І можна ўжо рыхтавацца. А самае важнае, я думаю, гэта перадкалядны перыяд, калі трэба было выканаць асноўныя рэчы. Гэта зрабіць маскі. І часам, да, выкарыстоўвалі адны і тыя ж маскі, але кажу шчыра, свежыя маскі, новыя маскі, калі вы робіце это грамадой, заўсёды вельмі пазітыўна, інтэрактыўна, вельмі класна, калі узнікаюць новыя маскі, вы іх самі зрабілі. Далей, гэта зрабіць калядную зорку. І трэцяе, канешне, вывучыць калядныя песні. Сёння мы з вамі, як прыклады, я пакажу некалькі песень, якія можна вывучыць на адну-дзве, каб ужо можна было калядаваць. І вось у 2020 годзе у нас выходзіў такі спеўнік, ён называецца калядны спеўнік. Яго можна знайсці і на сайце спевы.org, это сайт прысвечаны спеўнаму сходу, і традыцыя.com. Так што, Надзя, калі можаш, дашлі, калі ласка, гэту спасылку на спеўнік, каб у людзей быў. Яго можна бясплатна спампаваць, і там ёсць розныя песні. І на YouTube-канале нават можна знайсці мелодыі, як гучаць мелодыі гэтых песен, каб проста можна было іх вывучыць, спяваць разам з усімі. І калі ведаеце песні, можна выбраць песні са свайго рэгіёну, са сваёй вёсцы, і там адметныя песні, тады ўжо можна пачынаць калядаваць. Але пра песні пазней. Другі момант адрознівання, што значыцца калядаванне, што значыцца шчадраванне. Калядаваць, агулам слова каляда мае такое рознае паходжанне. І это хадзіць, віншаваць усіх гаспадароў, калядаваць, хадзіць у каляды. Цэлы вось гэты святочны перыяд называецца каляда. А таксама
ходзяць і бяруць каляду. Вось это рытуальна, што гатуецца на стале, вось гэта таксама з'яўляецца каляда. Гэта то, што даюць каляднікам, калі яны прыйшлі, заспявалі песню, пажадалі гаспадарам, то кажуць, ці заспяваць вам песню, ці і так каляду дасцё. Так, дадзім каляду. Таксама называецца каляда. Але в значэнні калядавання, шчадравання адрозніваецца. Вось калядаванне гэта калі калядуюць. Часцей за ўсё гэта калядуюць зоркай. Ходзяць зоркай, спяваюць калядныя песні. А шчадраванне толькі ў адзін дзень. І ў нашай беларускай традыцыі гэта з 13 на 14. Я вельмі не люблю слова «Стары Новы год». Я люблю просто шчадрэц, шчодрык, святы Васіль. І гэта самае, можна казаць, шануемае свята у традыцыйным календары, у вясковым соцыуме, калі шчадравалі. Вось гэта быў сапраўды такі настолькі насычаны вечар, вось, калі апраналіся у розных персонажаў, вадзілі козла, козу, часам, кажу, у нас ёсць у традыцыі коня вадзілі, абряд конікі, ці жарэбную кабылу вадзілі. І розныя персонажы, кажу, у нас асноўны персонажы, я пра гэта скажу таксама пазней. Гэта і ёсць адной з такім кульмінацыйным, можна казаць, святочным святам быў падчас святочнага каляднага перыяду. Это шчадрэц, шчодрык, калі вось хадзілі пераапранутыя, абварочвалі кажухі, апраналі маскі, зорка свяціла і хадзілі. І нават можна у песнях знайсці, дзе проста спяваецца каляда, каляда ці святы вечар. А ёсць, да, шчодры вечор, святы Васіль. Гэта ўжо, значыцца, да, шчадроўная песня. Вось гэта ёсць самае такое асноўнае адрозніванне ад калядавання і шчадравання. І нашы персонажы. Я хочу падкрэсліць, да, што ёсць заўсёды у нас вобраз дзеда. Вот свята дзяды, лірнікі, таксама якіх называлі дзядамі, яны маглі быць маладымі, але таксама вось гэта было в традыцыі культ шанавання продкаў. Вось дзяды, это дзед, і мы переходзім да самага першага персонажу, які так называецца дзед. Гэта наш дед-продак. Ось, мог быць у такой масцы, ось такая шапка у яго. Ну, у шапкі маглі мігерка быць розная. І ось хадзіў дзед з кіёчкам, і часам з ім была баба, а часам і не была. Але ён быў вельмі важны. Я, напрыклад, скажу ось прыклад вёска Восава, абрад шчадрэц. Там вот хадзіў дзед, яго маска вельмі такая унікальная, она выглядае, зроблена з бярэсты, і ён хадзіў з кіёчкам і казаў, там першым пачынаў казаць, ці можна вас пакалядаваць, шчодры вечар, добры вечар, і гаспадары адчынялі дзверы, і потым напрыканцы гэты той самы дзед кіёчкам стукаў у столь і казаў, ці ёсць у вас склад? Ці няма у вас складу? І значыцца, у вашай сям'і будзе лад. І жадаў вельмі добрыя словы, то ёсць тут клад, будзе ў сям'і лад і так далей. І гэта был адзін з такіх важных персонажаў дзеда, які заходзіў першым. Ну, калі была баба, то па розныя функцыі. Яна і разам з дзедам была, яна таксама могла кидать зерни. Баба сеятельница, как кидала зерни, казала, сею, посеваю. Таксама бывало, что и дед казал, сею, вею, посеваю, добра, счастья вам жадаю. Ну и головный персонаж, я лечу на колядах, ось, там козочка у нас, а у меня тут есть еще козел. Вот такие, коли апранали кожух, не бачно было человека, вот просто он ходил этим образом козла и спевали все разом песню, козлиную песню. И вот той самый обряд, коли помирала коза, ее треба было скрасить, треба нечто было дать нашим колядникам, и тады оживала коза, это наш козел. Эта маска зроблена по прикладу традыцыйных масак з Гомельшчыны, з вёскі Тоніш, вось такой быў у них была такая у них падобная каза. Ну, в нашым выпадку козёл я шукаў і знайшоў. Мы з гуртом касары зрабілі абряд таксама, калі вадзілі
козла. І ось там співається пісня «Ну-ну-ну, козьол, ну-ну-ну, козьол, поворочайся». І так само помирал козел, его треба было оживить и одарить наших колядников. Наступный персонаж это медведь. Так само можна самим зробити маски, і я розповіду, що є YouTube канал, на яким ви знайдете всі майстер-класи, як зробити маску кози, як зробити колядну зорку, як зробити святочну витинанку. Так що це добрий момент, хто ще не ведає, хто ще не сустракав, просто поспробувати це зробити разом зі своєю сім'єю. І скажу щиро, с семьей, с детками это супер интерактивно, супер классно и позитивно об'єднує всіх разом. І ось наш медведь. Медведь лічилося, да, що... Ну і сапраўды був той момент, коли у Білорусі була Сморгонська академія, де дресировали медведів. І часом, коли колядники ходять, кажуть, у нас є медведь дресирований, скончив Сморгонську академію, має дипломи і премії. І медведь мусил щось показати. Тобто такой жартовно казали, покажи медведь, як там господар то-то, то-то робить. Покажи медведь, як господиня то-то, то-то робить. Покажи, як діти там гэта. І можна було придумати різне, медведь гэта все показував. Персонаж важний так само, птушка, бусел. Бусел часом гэта жорав, який так само ось клёкал, так, хтось ходив, перегорнутый кожух, і так само ось водил гэтого бусла, який так ось клёкал. І вельмі важный по-своему персонаж. Я не сказал еще про Зорка Ношу. Это той человек, який нес зорку. Ён заходил в хату перший и крутил свою зорку. Она, конечно, горела. Я зараз еще не включаю зорку. Першая зорка засветить уже на коляды. Я включу эту зорку. Ну и вядома, Міханоша, який збирав дари, у його була торба, і він апошні заходив, йому давали різне там, що збирали, всі дари, і казали, гэта дары. Приходили вельмі важні колядники, лічилося, що гэта сапраўды нейкія, ну, як святые нават, просто вони прийшли повіншаваць і адорвали, вельмі добра адорвали колядників. Я сам назирав в експедиціях, коли просто дають добру суму грошей, тому що, ну, верили, ось ти добра, такий обмен і енергетичний, і сапраўды, ти добра подякуєш, ти добра адориш колядників, і буде год щасливий, буде багатий, щодрий, ти дав таку суму, значить, тебе вернеться ще в раз більше. Ну і як казати, що пісні вучили і співали характерні до даденого регіону, але не всі добра співали, ці не всі добра ведали текст, тому запіваў хтосьці часам адзін, які быў самы галасісты ці самая галасістая дзяўчына, жанчына, якая пачынала спяваць на вараным канячку, і все падпявалі вось той самы рэфрэн каляда, каляда, ці шчодры вечар таксама. Група людзей часам просто падпявалі асноўныя рэфрэны. Святы вечор, альбо шчодры вечар, святы Васіля і каляда. І, конечно, музыканты. Былі розныя музыкі. Гэта і мог быць, хто на дудцы грае, на скрипачцы таксама, на дуде, з бубнам ці з барабанам. І ось такая цэлая працэсія, хадзілі па хатах, калядавалі, віншавалі і стваралі свята не толькі для тых, да каго прыйшлі, і ў першую чаргу для сябе. Хто хадзіў, калядаваў, і нам атрымалася ў нейкім годзе зрабіць такі каляды па хатах, нават у Каліфорніі. І Надзея, скажы, там як гэта было? Да, скажу. Да, дарэчы, мы падрыхтавалі для тых, хто жыве ў Бэй-эры, Сан-Францыска і Сакрамента такую прапанову. Вось, звяртайцеся да мяне або да Сержука, бо нам так пашчасціла, што наш галоўны калядоўшчык адказны, Зорка Ноша, і Міханоша і ўсё астатняе. Вось, і калядная козачка, канешне. Вось. Вы маеце шанец запросіць нас
на каляды да сабе. На жаль, тут, конечно, у нас не атрымаецца просто выпадкам хадзіць з хаты ў хату. Мы б хацелі, але ну, як бы умовы іншыя. Але вот 29 і 30 у нас ёсць 2 дні, калі ўвечары мы маглі бы да вас завітаць вось з такой каляднай працэсіі, зладзіць каляды, вось. Ну, а вы нас там па традыцыі чымсьці адаруеце, ну, як звычайна гэта калядоўшчыкам даюць там нешта ў мех, вось. Поэтому, калі вас зацікавіла 29 і 30 снежня, вечаровы час, але калі у вас, напрыклад, ёсць магчымасць у дзень нас запрасіць, мы таксама пад'едзем. Зноў-такі геалакацыя, гэта Bay Area, Сан-Франциско і Сакрамента. Вось. Так што, калі цікава, калі ласка, пішыце мне ў прыват або Сержуку, і мы дамовімся з вами. Да, таксама, калі дзякую, Надзея, вы хочаце пакалядаваць, раней гэтага не рабілі, вы жывіце ў нейкім горадзе в іншай краіне свету, дзе там толькі замежнікі. Я магу падзяліцца агулам і сцэнаром, і як гэта зрабіць. І ёсць нават відэаінструкцыя. Калі цікава, таксама можам вам даслаць, і вы гэта паглядзіце, як гэта ўсё робіцца. Ну і акрамя саміх калядаў, вось калі хадзілі па хатах, калядавалі, рабілі розныя такія святочныя вечары. Вось гэтыя вячоркі беларускія, і часам казалі крывыя вечары, калі збіраліся, асабліва моладзь. Вось гэты час, калі моладзі можна было перазнаёміцца, пасябраваць. І тут все было, і спевы супольныя, і нейкія жарты, і было мега весела. І, канешне, самі танцы традыцыйныя рускія. І я прыведу прыклад, той абряд, які робіцца толькі на тэрыторыі Беларусі, гэта абряд, і то лакальна, ён больш на Віцебшчыне робіцца, гэта абряд жаніцьбы цярэшкі. Калядны абряд жаніцьбы цярэшкі, які проста убірае ў сябе шмат усяго, ад святочных розных момантаў да супольных спеваў, танцаў і так далей. І хто яшчэ не бачыў, хто яшчэ не ўдзельнічаў, паглядзіце на YouTube-канале, у нас ёсць, як гэта праводзіцца на Лепельшчыне, можна паглядзець. І мы аднойчы зрабілі, і ў Мінску некалькі разоў рабілі. Гэта мега сучасна, гэта як сучасны карпаратыў. І зрабілі мы з Надзею упершыню у Сан-Франциско. Гэта таксама гэта вельмі крута і захапляльна. Так што можна спрабаваць рабіць. Ёсць яшчэ таксама каляднае ігрышча «Яшчур» называецца. Ёсць, ну я казаў уже, да, хадзілі па хатах, святкавалі. Само святкаванне, кажу, шчадрыца. Глядзіце на відэа, як гэта робіцца, калі ўжо шчодры стол, каля 12 страў робіцца, і тоже калі все накалядаваліся, нашчадраваліся, вярнуліся ў хату, гэта багаты стол, і ўжо сідалі за стол. Ну і, канешне, да, гэты перыяд, гэтае свята чакалі все ад самага маленства. Я думаю, у многіх это асацыятыўна, да, вось з дзяцінствам, калі вось багаты стол, і кажу, што важна, да, што ёсць яшчэ рытуальны момант, што павінна быць 12 страў розных. І вось уже самы багаты стол уже частаваліся і пачыналі святкаваць каляды. І я думаю, мы з вами перейдем да песень. Вось в гэтым спевніку знойдзеце розныя песні, нават мелодыі можна паслухаць. Можна са мной нават сёння паспяваць, пакалядаваць. Заўсёды заходзілі ў хату з песняй. Заўсёды шлі па вуліцы, ці гралі музыку, потым заходзілі з песняй і пачыналі спяваць. Я зараз прапаную, вы можете спампаваць гэты спеўнік. Так, я вось толькі што, да, скінула спасылачку, вось яна апошняя якраз, чтобы было зручна, там заходзіце, PDF пампуеце. Сержук, ты скажы тады, якую песенку. Да, старонка 27. Гэта песня з Полацкага раёна, вельмі простая. І калі вывучыць, будзе супер. Ёсць яшчэ прасцейшая. Давайте з яе пачнем. Нават калі вы будете одну гэту песню ведаць, вы ўжо можете всіх павіншаваць. Гэта старонка 4.
Яна вельмі каротка, каму складана запамінаць хутка, там у нас да калядаў ўжо некалькі тыдняў, але нават часу няма запомніць тэкст. Вось гэту песню вывучыць і дастаткова. Ці всім вядома «Учора з вячора», таксама ведаеце. Ну і вось старонка 4. Прыйшла каляда ўвечары, прынесла пірагі ў рэшаці, поставила пироги на столпе, сама села каляда у куце, а малые дети за пирог, пайшла каляда за порог. И она вельми коротенькая, простая песня, и можем паспрабаваць з вами песню, якая называется «На вараным канёчку», я уже казал, 27-я сторонка з Полачыны. Я заўсёды спеваю на своих святах, и кажу, можно ведаць 1, и 2, и 5, и 10 песен, то есть в залежности. И как было цікавей, можно нават на кожны год вучыць новую песню. Такая вельмі запамінальная, тут святочна, да, вот это рефрен звучыць «Каляда, каляда». Знайдзіце, хто у вашай групіроўкі спявае лепш за всіх, хто гатоў быць салістам і вельмі хутка вывучыць словы, і ён можа тады запіваць заўсёды. Можна знайсці нават вось такія, называется шархуны, калісьці вешалі на коней, яны скакалі, але это добрый музычны інструмент. Можна взяць нейкія рукі, бубенны і так далей, і стварыць гэты рытм, і пачынаем гэту песню спяваць. Вельмі проста. На вараным конечку, каляда, каляда. І зноў саліст запівае. У пісаным вазачку, і все разом. Каляда, каляда, едзе калюска, едзе калюска, каляда, каляда. Куды едешь, калюска, каляда, каляда. А я еду, поеду, каляда, каляда. И самое главное, не сказал, что часом, калі заходили в хаты, пытали, ці можно заспевать, сказали, да, можно. И часом пытали, кому заспевать, господару, господыне. І ось была песня і да гаспадара, і да гаспадыні. Вось гэта песня да гаспадару. Напрыклад, тут Лёнечку прыйшлі. Можем прыйсці Квасечку, напрыклад. А я еду, поеду, каляда, каляда. Квасечку на двор, каляда, каляда. Дары мяне, Васечка, каляда, каляда. А чым же цябе дарыць, каляда, каляда. Пшанічачкі рашато, каляда, каляда. За пшанічкай каўбаску, каляда, каляда. За колбаской горылку, каляда, каляда. І ось гэты прыклад, калі дакладна спяваецца песня гаспадару, і то бок гаспадар ідзе і штось выносіць, да, адорваеце, прыносіце гэту калбасу, і нават ёсць інструкцыя, што трэба пшанічкі рашато, за пшанічкай калбаску, за колбаской горелку. Это такая инструкция нават. У песнях ёсць, там в розных песнях, что трэба было даваць. Я думаю, в сучасных песнях, да, так само можна, давайте там то-то, то-то. Але так было прынята, і я думаю, часам трэба рабіць не толькі інструкцыю по калядаванню і по шчадраванню, а яшчэ інструкцыю по адорванню каляднікаў, потому что люди часам не разумеюць, они даюць на табе вось асадку, там на табе цукерочку. Ну, это зусім і не смешна. І я памятаю яшчэ жывога Алеся Пушкіна, калі мы святкавалі, калядавалі у яго ў Бабры, і вось ён шоў зоркай і адразу: ідзем у тую хату, дзе чыноўнікі жывуць. І мы ідзем у тую хату, і якія яны былі разгублены, калі пачыналі спяваць, а потым трэба каляднікам нешта даць, і рашато. І там некі такі вельмі напужаны, такі чырвоны чыноўнік пачаў: у меня нема што даць, я сам из России приехал, я не знаю этих традиций, нате курицу.
і просто достав з лядовні таку заморожену курицю і у механошик кинув. Ось. Тому тут сам момент, што трэба даць штосьці сапраўды, што не шкада, ну не тое, што мне не шкада, навазьмі табе ось нешта непатрэбнае, старое і все такое. Не, трэба адарыць каляднікаў, гэта не папрашайкі, гэта сапраўды несуць моцную энергію гэтыя і людзі, там не толькі людзі, істоты, да. Таму вось я колькі разоў ездзіў да Вытгарадок, там ужо не думалі, не ламалі галаву даць ці мяса, ці каўбасу, можа з вас ёсць вегетарыянцы, просто давалі грошы. Я памятаю па тым часах, еще там 16-й год, там 17-й, 15-й, давалі там 100 рублёў. Вось просто заходзіш в хату, тебе даюць 100 рублёў, я такой, нічога сабе. Вось. І яшчэ запрашалі да стола. Вось хаты адчынялі, дверка, давайте да стола, трошки выпейте, з'ешце з намі разом. Сержук, хочу сказаць просто таксама, бо на калядах, вот, які мы з табой рабілі, да, мы таксама крышку сутыкаліся з гэтай тэмай, да, то бок, дзе гэты калядны абрад, ужо ёсць калядоўшчыкі, уже каза ажыла, уже як бы ўсё добра, і вось якраз гэты момант, калі трэба нешта там у мех закідваць, і вот людзі, ну, разгублена сабе пачуваюцца, поэтому хто нас глядзіць, і таксама арганізатары, ну, может быть, рабіце нейкую такую тлумачальную, тлумачэнне, што спадарства прыносіце, калі ласка, з сабой, да, і кэш, і, может быть, нейкія нават падарункі, ну, не асадку, але, ну, штосьці такое, што, ну, нават тыя ж, там, ежу, але, ну, такую, як бы, ўжо больш, ну, прыстойную, да, вось, ну, хаця бы потому, што вельмі важная вот эта частка каляднага абрада менавіта адарыць калядоўшчыкаў, то бок ты тады сваю, ну, як бы ты такім сваю энергію далучаеш да вот усяго гэтага каляднага свята. То бок, ну, не так важна, што гэта ўжо прям такое павінна быць супер-пупер, але галоўна, што вот у цябе нешта ў кішэні, у дзетак было прыпасена, ну і, канешне, па нынешніх часах там грошы самае такое, ну, як бы простае, вось, але, ну, гэта зусім не абавязкова, могуць быць штосьці яшчэ, але такое, каб і вам было, скажем так, не сорамна кінуць. Ну і калядоўшчыкам, калі яны ўжо потым мех адчыняюць, была рада, што вот, о, і такое нам далі, і такое, бо гэтыя калядныя ўсе падарункі, яны дзеляцца паміж, да? А там і дзеткі, і дарослыя, і заўжды вельмі прыемна нешта такое цікавае атрымаць. Так, дзякую, Надзя. Да, і тут такі момант сапраўды людзі рыхтаваліся, вось калі мы у Каліфорніі хадзілі, рэальна прыходзілі, бачна, апранулі строі, бачна, стол нагатавалі, і гэта ўжо вельмі добра, што чакалі каляднікаў. І так было сапраўды в нашай традыцыі, што гэта святочны момант. Як ты яго сустрэнеш, часам, да, савкамі там забівалі в голову, толькі шампанскае алівье зрабі, і все, і включи телевізор з прэзідэнтам. Ну, гэта не аб чым, пад гэтым, гэта па-свойму таксама в мінулым годзе зрабіў сам алівье, все такое, але менавіта карані нашай традыцыі, і ось тое, што рабілі продкі, і в гэтым сапраўды адбываўся цуд, так і было. Верым в цуды, будуць цуды. І калі каляднікам давалі, ну, там, трэба все ўжо даваць, там, апошнія там грошы, даляры. Але, ну, калі яны годныя, то трэба даць. Калі ўжо там они прыйшлі нейкія ерунду там творыць, так не, такім і не трэба даваць. Вось, таму можна штосьці. І тады, да, у вясковым асяроддзі вядома, што бедныя, больш бедныя людзі жылі, таму, ну, і каўбаса, і гарэлка это было, ну, вельмі каштоўнае. Вось нават з музыкамі, калі музыкі гралі на вяселлях, часам яйкамі разлічваліся, далі там гарэлкі, бутэльку, каўбасу і все. То зараз в сучасным свеце гэта ўжо зусім па-іншаму выглядае. То есть ўжо каўбасу можна есці кожны дзень. Так што так. Сержук, можа я раскажу пра свой досвед, ну, як была казой і як это важна вот далучацца. Так, я тады сабе пакідаю, так, а ты тады, ага, выключаю мікрафон. Ага, вось такая козачка, гэта маска, якую таксама рабілі, здаецца, що ў Беларусі, калі не памыляюся, Сержук мяне потым паправіць. Вось, і гэта першая такая наша была калядная маска. Так, где тут она? Ну, вось, вы бачыце.
казы на каляды ў 2021 годзе. А ў мяне так склалася, што я ў Беларусі, ну, можна сказаць, што зусім не калядавала. Такая вось не было у меня такой кампаніі, напэўна, ці я неяк не трапляла. І у мяне такая была даўняя мара пабыць каляднай казой. І вось хто б ведаў, што гэтая мара здзейсніцца менавіта ў Каліфорніі, де яшчэ так цікава атрымалася, што каляды мы святкавалі па-за калядным перыядам ужо 30 студзеня, але ж ўсё роўна гэты настрой калядны быў, вось, і я апынулася каляднай казой. І так мне гэта хацелася, прыйшлі мае сваякі таксама паглядзець, як жа дачакаецеся вы Сяржука, таксама не хвалюйцеся, Сяржук, без цябе уже 3 хвіліны няма, цябе ўжо сумуюць. Вось. І я просто хочу сказаць, што калі вы не спрабавалі, калі у вас ёсць такое жаданне вот, далучыцца да калядоўшчыкаў, не стрымлівайце сабе. Гэта просто неверагодная магчымасць вот, стаць іншым персанажам. І, канешне, вось гэта вельмі такая заражаная энергія калядная, яна просто да вас прыходзіць. І тут неважна, або гэта каза, або гэта жораў, або там дзед, баба ці мядзведзь, вось, але ж гэта просто цуд, то бок абавязкова станавіцеся калядоўшчыкамі, рабіце таксама свае калядныя маскі. Як паказвае практыка, не так складана гэта ўсё зрабіць, поэтому заклікаю да удзела ў гэтым. Вось. Ну, тут нейкі нецярпялівы Андрэй, Сяржук цябе кліча, так што давай, я цябе таксама далучаю. Магчыма, ёсць нейкія таксама пытанні, нейкія тэмы, якія цікавяць, пра які хацелася ўзгадаць, і я магу распавесці. Шмат гадоў калядую, шмат гадоў дзе быў. Я кажу, шчасце, што я быў на жывых традыцыйных абрадах, калі ездзілі ў вёску, гэта бачылі, рабілі, і цяпер уже раблю. Давай, чтобы час захаваць, бо пакуль пытаннічкаў няма, распавядзем пра наш калядны тур. Вось, тым больш, зараз да нас таксама далучыўся Маляваныч, вось, Александр Жданович. І я хочу паказаць такое відэо батлейкі, якраз тая батлейка, з якой едзе да нас Маляваныч, гэта новая, называется «Солдат и чорт». Вось, давайте паглядзім, што вас чакае на калядах з Маляванычам. Вось такая будзе батлейка, хто не быў, хто не бачыў, але тыя, хто бачыў і быў, слухайце, гэта просто неверагодны цуд, тым больш шмат у якіх гарадах будзе і Сяржук, і Маляваныч, вось, так што спачатку гэта будуць нейкія такія гульні, вельмі рухомыя, інтэрактыўныя, гэтак далей, другая частка ўжо больш спакойная, не будзе святла, толькі батлейка, і вы ў такой чароўны свет батлеечнай казкі апынецеся. Вот. Я нагадваю, што хто не бачыў яшчэ, калі ласка, на каналах АБА, на каналах беларусаў у ЗША, я тут таксама крышку пазней скіну спасылачку, ёсць уже абвесткі расклада нашага каляднага тура, які называецца «Каляды ў Амерыцы 2025-2026», вось, які адбудуцца з Сяржуком Доўгушавым і с Маляванычам. У некаторых гарадах абодва, у некаторых гарадах па аднаму. Поэтому шукайце
абвесткі ў сваіх лакальных суполках. Вось, таксама подписывайтеся на канал Аба, мы там будем размяшчаць, дзе, калі і як будзе адбывацца. Ну і хочу нагадаць, што гэта вельмі важна падтрымліваць нашу беларускую культуру, потому что калі вы прыходзіце на каляды, вось, вы падтрымліваеце, а нам ужо і арганізатарам даеце магчымасць і надалей прывозіць такіх класных беларускіх артыстаў, тым самым падтрымліваць вас, ну і ўвогуле мець гэтыя каляды ў Злучаных Штатах. Раней ладзілі гэта самі суполкі, вось гэта наша мара таксама з Сяржуком, да, што ў нейкі час ужо суполкі пачнуць і самі ладзіць. Вось, ведаю, што такая тэндэнцыя ёсць уже, напрыклад, у тым жа Сіэтле. Вось. І да, і хочу нагадаць яшчэ пра новы вось фармат, які называецца беларускія вечоркі, ці, як Сяржук кажа, такі традыцыйны карпаратыў, вось, на базе беларускіх традыцый. Ён гэтым разам адбудзецца ў 2 гарадах. Гэта Сіэтл і Сан-Францыска. Вось. Гэта для дарослых, вось, гэта свята такое з элементамі жаніцьбы цярэшкі, вось, са святочнай вячэрай каляднай, поэтому я вас запрашаю, будзе вельмі цікава. У Сан-Францыска гэта будзе 10 студзеня, калі не памыляюся, у Сіэтле 11, але зноў-такі ў раскладзе там будзе больш падрабязна распісана. Так што, тебе чакае баня у Міннесоце, вось, і остальное также, кажуць. Так што вот Сяржук, Маляваныч... Так. Да, спадарства, яшчэ маеце шанец задаць нейкія пытанні, будзем вельмі рады адказаць, калі не, ну тады, можа быць, яшчэ 1-2 цікавосткі і будзем ужо скончваць. Вось, бо... Да, маленькая реклама, мае маскі вось разбілі розныя майстры, напрыклад, тая, што ў майстар-класе на Ютубе, на жаль, уже той жанчыны няма, она сышла ў іншы свет. Ёсць маскі ад майстроў з Беларусі, таксама, якія робяць. Ёсць у Польшы жыве зараз згародні таленавіта майстрыца Кацярына Евдакімова, якая зрабіла мне такія вось драўляныя маскі, і калі вы хочаце, вы можете іх таксама замаўляць. Я падзелюсь контактам, потому что сапраўды годныя маскі. І калядная зорка, я можна з Падляшча замовіць і все такое. Так што, сябры, рады дзеліцца з вами, каб каляды працягваліся, каб папаўняліся. Я памятаю тыя часы, можа 18, можа 17 год, калі нават прыязджаў некаторыя краіны і паказваў сваю праграму, некаторыя людзі пыталі: а каза гэта што? А для чаго это каза? А чаму яна памірае? Ці пытанне: а будзе у вас Дед Мороз? Такого плана. Таму зараз гэта ўжо быццам бы сапраўды звыклая тэма, што купальня ў нас, да, што гэта стала брэндам, што каляда цяпер, што все ведаюць казу, цяпер уже казла ведаюць, і бусла, і зорка, што гэта такое. Так што я за пашырэнне песні, все, што спатрэбіцца вам для стварэння гэтага свята, я заўсёды падзялюся. Дзякуй. Дякую, Сяржук, я тут паралельна бомблю, вось. Толькі што, значыць, запосціла спасылачку, як можна падтрымаць Аба. Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы выступае інфармацыйным спонсорам каляднага тура. Ну і, як вы ведаеце, шмат чаго падтрымлівае, шмат якіх разнастайных праектаў мы робім. Вось. І у тым ліку, дзякуючы вашай падтрымкі, тое, што вы аказваеце нам давер і данаціце. Вось, потому што у нас гэта нон-профіт, вось, і працуем мы на валантэрскіх пачатках. Вось, поэтому вашыя данаты фактычна сведчаць пра тое, што мы зможам значна больш і запрашаць людзей, і ладзіць беларускіх праектаў у Злучаных Штатах, які накіраваны на падтрымку беларускай культуры і беларускай ідэнтычнасці ў ЗША. Так што, калі ласачка, будзем удзячны за вашу падтрымку. Вось, Сяржук. Так, долучаюся. Дякую, Надзея, за арганізацыю, за
стварэнне гэтых калядных вайбаў. І сканчаем песняй. Добрый вечер, шчодры вечер. Шчадроўка, старонка 17. Тут агулам і да гаспадара, і да гаспадыні. Вы можете эту песню вывучыць і таксама на сыход ці на прыход таксама спяваць. А мелодыя вельмі проста. Добры вечар, шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. А ці дома пані твая, а я бачу, яна дома не гуляе, піражочки расчыняе. Ну і далі да гаспадара, і все віншуюцца. Канешне, всім вам я таксама хочу ўжо перед гэтымі калядамі пажадаць незабыўнага году і цудаў. Таких цудаў, якія проста, як і сёння, нас сёння всіх настолькі ў захапленне увялі. Так, хочаш цуды, будуць цуды, няхай гэта стане нашым такім вось дэвізам, можна сказаць, такім сапраўдным пажаданнем, потому што вот сённяшні дзень гэта якраз такое яскравае сведчанне цудаў. 123 цуда здарылася сёння. Спадзяюся, што здарыцца яшчэ 1000 неўзабаве, і на волю выйдуць усе тыя, хто усе гэтыя гады пакутаюць за кратамі. Таксама хочу яшчэ раз павіншаваць усіх сваякоў, сяброў, калегаў, калежанак, палітвязні, якіх выйшлі сёння на свабоду, прывітаць палітвязняў, спадара Віктара Бабарыкі, Марыю Калеснікаву, Алеся Біляцкага, Паўла Северынца. Шчыра кажучы, я вось зараз кажу гэтыя словы, гэтыя імёны, і мне не верыцца, што я іх, нарэшце, першы раз за 5 гадоў у гэтым кантэксце, а не ў кантэксце адвакацыі, вызвалення, што вось мы за іх змагаемся, яны выйшлі. І гэта беларусы, у тым ліку дзякуючы ўсім нам, потому што мы не спыняліся ўсе гэтыя гады, але ж таксама хочу нагадаць, што людзі застаюцца за кратамі. Поэтому, як сёння сказаў спадар Алесь Біляцкі, калі яго запыталі, што вы хочаце сказаць беларусаў, ён сказаў: калі ласка, захоўвайце аптымізм, актыўнасць і never give up. Вось, што вельмі і падкрэсліў, вельмі важна і трэба захоўваць сваю увагу і падтрымку і змагацца за тых, хто яшчэ за кратамі, і іх падтрымліваць. Поэтому калі ласка, падтрымлівайце сем'і палітвязняў, саміх палітвязняў. Гэта дае ім вялікую надзею. Асабліва гэта важна зараз у калядны перыяд. Данаце на падарункі дзеткам палітвязняў. Калі вашыя суполкі збіраюць грошы, калі ласка, таксама далучайцеся. 10 даляраў, 15, 20, хто сколькі можа, гэта не важна. Вось. Але там, на тым баку, у Беларусі, гэты кожны даляр сапраўды мае значэнне. Нават не столькі з фінансавага пункту гледжання, а проста падтрымка, што яны адчуваюць, што вось там недзе людзі, якіх мы не ведаем нават асабіста, падтрымліваем. Вось, поэтому, спадарства, віншую вас надыходзячымі калядамі. Паўтаруся, што першы калядны івент з Маляванычам у нас. Маляваныч адчыняе каляды ў ЗША. Гэта будзе 21 снежня у сталіцы Каліфорніі, Сакрамента. Калі ласка, усе з Сакрамента людзі, далучайцеся, хто хоча пабачыць на свае вочы такое чараўніцтва ад Маляваныча, беларускую батлейку. І 27-га да нас уже даляціць нарэшце наш даражэнькі Сяржук. Вось. І прылетае ён зноў Каліфорнія. Каліфорнія тут гэтым разам пачынае калядны тур у Сан-Дыега. Калі ласка, у вашай беларускай хатцы адбудзецца каляда з Сяржуком Доўгушавым, і яшчэ ў гэтым годзе 28 снежня адбудуцца каляды разам з Маляванычам і Сяржуком Доўгушавым. Беларусы, Сан-Франциско, Бэйэрыя, Сакрамента, далучайцеся, каляды адбудуцца ў Сан-Матэо. Вельмі зручнай лакацыі для ўсіх, каб даехаць. Сяржук, табе слова. Еще додам, Надя хотела ранее это сказать, что еще в чем самое
непараўнальна моцная моц беларусаў гэта ў гэтай салідарнасці, калі я бачу, што зараз адбываецца збор і ўжо больш за 100 тысяч сабралі, і гэта за некалькі гадзінаў. І гэта было і падчас ковіду, і гэта было ва все складаныя часы. Вось гэта, я кажу, гэта павага і нізкі паклон сапраўды. І я з аднаго пажадання, што давно мару пра гэта, мне это часам прыходзіць у сне, я гуляю па Мінску, па святочнаму Мінску. І калі мы зладзім вялікае святкаванне і пройдземся з зоркамі па праспекту Францыскай Скрыны, зоркамі, з мядзведзем, з козай, па-сапраўднаму, па-святочнаму. І гэта будзе таксама так же здавацца, і немагчыма это будзе паверыць, і в той же час быццам бы так яно і мусіла быць, як сённяшні дзень. Цалкам з табой згодна, да, так што добры вечар шчодрым людзям, перафразуючы гэтую, і ўсім людзям, да, на ўсім свеце, вось, так што калядная каза Сержуком Доўгушавым ідзе да вас у ваш горад, далучайцеся і будзем святкаваць каляды разам. Жыве Беларусь! Уху! Да пабачэння. Дзякуй, што далучыліся. Заставайцеся з намі на канале Аба. Да пабачэння.